яны могуць быць сёння па законе вызвалены, больш абаронены амаль усе людзі хварэлі. На сённяшні дзень гэта неабходна спыніць ачагом для ўсяго грамадства стаць. Супрацоўнікі ўсё роўна прынясуць, пры Бог пачнуць сапраўды паміраць, гэта нават можна сказаць пра злачынства. З усяго свету ідуць навіны, што з турмаў, калоніяў выпускаюць людзей, якія не злосныя ўжо такія парушальнікі, не забойцы, бо небяспечна. Што ў нас у Беларусі? Ну, на жаль, у нас такіх навін я да сённяшняга дня не чуў, пра тое, каб выпускалі людзей з гэтай нагоды. І хаця я лічу, напрыклад, што з пункту гледжання гуманнага падыходу да тых людзей, якія знаходзяцца ў месцах пазбаўлення волі, было б нядрэнна зараз, і ёсць такая магчымасць, я ведаю, ёсць такая магчымасць у кіраўніцтва МУС, у кіраўніцтва дэпартамента выканання пакаранняў ініцыяваць больш аператыўнае правядзенне пасяджэнняў камісій па умоўна датэрміноваму зваленню, па замене пакарання больш мяккім, каб паскорыць вызваленне людзей, прынамсі, якія падпадаюць па законе, адбылі неабходную частку тэрміну адпаведнасці з законам, там станоўча характарызуюцца і прыцягваюць адбываць тым не менш пакарання, яны могуць быць сёння па законе вызвалены, і гэта, я лічу, можна было б зрабіць даволі аператыўна, паскорыць гэты працэс. І ў першую чаргу я б раю звярнуць увагу ў гэтым сэнсе на людзей больш сталага ўзросту, якіх таксама даволі шмат у месцах пазбаўлення волі, людзей з хваробамі рознага кшталту. Там таксама хварэюць тымі ж хваробамі, што і людзі на волі, але некаторыя хваробы і больш распаўсюджаны, такія як сухоты, анкалогія і гэтак далей. ВІЧ-пазітыўныя людзі даволі шмат іх месцах пазбаўлення волі. Гаспадар Васіль, але патлумачце, вось ёсць карантын. Якім больш жорсткі ўжо карантын можа быць, як не ў месцах пазбаўлення волі? Чаму яны ўсё ж такі такія небяспечнымі, лічацца такімі небяспечнымі ў свеце? А вы цалкам маеце рацыю, што месцы пазбаўлення волі, гэтай турмы, калоніі, яны самі па сабе ўяўляюць сабой такія закрытыя установы, куды абмежаваны ўваход і выхад, і ў гэтым сэнсе яны сапраўды больш абаронены ад заносу інфекцыі. І пра гэта сведчыць і мой досвед, калі я працаваў доўгі час, амаль чвэрцьстагоддзя працаваў і ўрачом месца пазбаўлення волі, і мы бачылі на практыцы, што калі, напрыклад, на волі ідзе распаўсюд вострых рэспіраторных захворванняў, грыпа таго ж, нават эпідэміі аб'яўляліся, то месца пазбаўлення волі яны нярэдка больш мякка працякалі, не так распаўсюджана. Разам з тым я маю досвед, калі і наадварот, у нейкую установу быў занос, і там амаль усе людзі хварэлі. А разам з тым, вось гэты шлях распаўсюджання гэтай хваробы, канкрэтна каронавіруса, паветрана-кропельны і тое, што пры цесным кантакце. І вось такая скучанасць людзей у месцах пазбаўлення волі, калі ў адным памяшканні знаходзяцца 10, 20, 30, а то бывае і больш зняволеных, яны проста там немагчыма казаць пра гэтыя 1,5-2 метры, якія сёння рэкамендуюцца дыстанцыі. Там яны проста побач, яны разам ходзяць у сталовую, яны разам у гэтым строі выходзяць на вытворчасць. То бок умовы для распаўсюджвання гэтай інфекцыі там вельмі спрыяльныя. Але былі, я чытала прапановы праваабаронцаў канкрэтныя, не выконваць адміністрацыйныя арышты, бо гэта такія нязначныя парушэнні, рызыка занесці вірус значна большая. На 2 тыдні вахтавым метадам, каб працавалі супрацоўнікі турмаў і калоніяў, бо калі яны кожны дзень туды-сюды ходзяць, могуць занесці інфекцыю. Спыніць судовыя працэсы, бо з ізалятараў вывозяць зняволеных, і гэта таксама шлях прынесці інфекцыю. Ці робіцца хоць нешта па вашых дадзеных? Ці ігнаруецца, як і у вышэйшых навучальных установах, школах і так далей, і так далей? Давайте, па-першае, я скажу, што вось, напрыклад, змяшчэнне людзей для адміністрацыйнага арышту ў ізалятар часовага ўтрымання, канешне, на сённяшні дзень гэта неабходна спыніць, это проста няма ніякай логікі. Это не небяспечныя нейкія злачынцы. Больш таго, праваабаронцы, мы ж заклікаем наогул адмяніць такую меру пакарання, як адміністратыўны арышт, бо это тое ж зняволенне.
Ну, в сённяшніх умовах это просто, ну, даруйце за такое слово, глупства, таму што сапраўды яны могуць і самі захварэць там, атрымаць ад іншых людзей і заразіць і супрацоўнікаў, і гэта можа быць такім агменем, ачагом для ўсяго грамадства стаць. Вось. Што датычыць месцаў пазбаўлення волі. Канешне, неабходны дадатковыя каранцінныя мерапрыемствы. І я, напрыклад, звяртаўся да дэпартаменту з прапановай увесці нават, ну, такі непапулярны, я разумею, крок правесці, але хаця б для туберкулёзнай калоніі, дзе знаходзяцца людзі хворыя на сухоты, оршы, увесці казарменны варыянт несення службы сапраўды, бо, канешне, супрацоўнікі ўсё роўна прынясуць тут, гэта ж немагчыма выходзіць у горада да сям'і, да, ну, некуды ў крамы хадзіць і гэтак далей, жыць грамадскім жыццём і не прынесці эту хваробу. Это будзе ўсё роўна. А вось гэты загад міністра, каб супрацоўнікі міліцыі не ездзілі ў Віцебск, не выязджалі з Віцебскай вобласці, гэта таксама каранцінная мера нейкая, ну, бяспекі? Ну так, конечно. Можна так разглядаць? Можна так разглядаць, як А каранцінную чаму меру. тады такая забарона, такі клопат пра міліцыю, а не пра звычайных людзей? Бо ў той жа час, ну, ездзяць жонкі, дзеці, там, ну, я не ведаю, усе, не забаронены ўезд у вобласці, ў горад Віцебск. Хаця ўжо, ну, відавочна, што там сітуацыя зусім і зусім непростая. Ну, тут такая справа, калі ёсць клопат пра аднаго, то гэта ў такіх абставінах, акалічнасцях гэта клопаты пра ўсіх іншых. Таму сапраўды, калі, напрыклад, ну, чалавек хворы, ці які знаходзіцца ў інкубацыйным перыядзе, трэба ж разумець, што, магчыма, што чалавек не ведае, навошта ён хворы, але пры гэтым ён будзе разносчыкам хваробы. І ў гэтым сэнсе ж, ну, каранціннае мерапрыемства, гэта самаізаляцыя, гэта такі прафілактычны сродак. Так што калі, ну, чалавек не Але паедзе... гэта нейкая паўмера, бо аднаму ў сям'і нельга ездзіць, а іншым усім можна. Ну і што гэта за забарона такая? Ну, безумоўна, гэта не 100% такі варыянт, але хачу бы сказаць, што каранцін наогул это ж не 100% абарона, але тым не менш на практыцы вось нашых замежных суседзяў там мы бачым, што это каранцінныя мерапрыемствы, яны эфектыўны тым сэнсе, што дазваляюць пазбегнуць вот такіх пікавых нагрузак, якіх мы сёння бачым, нагрузак найперш на сістэму аховы здароўя, калі людзі, якіх, можа быць, можна было выратаваць, дапамагчы, але ім проста не хапае ні месца ў шпіталях, ні тых самых апаратаў штучнай вентыляцыі. Так, і тут тады прыйдзецца сапраўды нейкую селекцыю праводзіць такую, ну, не дай Бог. Ну, мы не ведаем, як будуць развівацца падзеі, але давайце пра гісторыю. У Беларусі былі прыклады вось, ну, такой, ну, крытычнай сітуацыі ў сувязі з эпідэміямі ў месцах зняволення? На маёй практыцы, а я працаваў у гэтай сістэме з 86-го года, такіх, вось менавіта такіх ці падобных выпадкаў не было. І ў гэтым сэнсе... Нават калі быў свіны грып у 9-м годзе, ўсё было больш-менш. Ну, так. Нічога такой сур'ёзнай пагрозы не было. Я, напрыклад, калі працаваў начальнікам медчасцю ў калоніі ў Новасадах, у нас была ўспышка сальманелёзнай інфекцыі. Гэта крыху іншае, ну, досвед такі дзеянняў каранцінных мерапрыемстваў, ён ёсць. І ён, дарэчы, прапісаны ў нарматыўных дакументах, як дзейнічаць у такіх выпадках. У тым ліку прапісана, як дзейнічаць і пры распаўсюджванні вострых рэспіраторных захворванняў. Той жа грып. Я не зусім разумею, чаму гэта не робіцца, або, ну, я спадзяюся, што нешта ўсё ж такі робіцца. Тут іншая праблема закрытасць нашых устаноў. Я лічу, што сёння было б вельмі годна, каб дэпартамент на сваім сайце, хацеў сказаць, он сайта не мае свайго. Ну, на сайце МУС, да, ну, пазначым гэта, што IT-краіна, да, дэпартамент, а сайта свайго не мае. Але ладно, на сайце МУС, прэс-рэліз, людзі, мы робім гэта, сітуацыя спакойная, так, там захварэлі некалькі, але гэта, ну, нідзе не пацвердзілася, мы там тэрмаметрыю робім, што мне вядома, супрацоўнікам. Тэрмаметрыя – гэта замер тэмпературы. Ну, уваходзе, так. Ну, это адзін з такіх метадаў. Пра эфектыўнасць можна спрачацца, бо калі з'явілася тэмпература, ну, чалавек будзе распаўсюджваць яшчэ да з'яўлення тэмпературы. Калі з'явілася тэмпература, ну, это сведчыць, што яго трэба... СОС каманда. Так, ну, але там не менш, гэта нешта. Ну, вось мы ведаем са сродкаў масавай інфармацыі, што забаранілі спатканні ў месцах пазбаўлення волі. Ну, гэта такая вымушаная мера, але яна правільная. Ну, так напішыце, што вы яшчэ робіце, што вы там не тапіруеце зараз паміж установамі, не перавозіце хворых, што вы спынілі сапраўды вывазы вось гэтыя ў суды, бо так,
аб'язджаюць, напрыклад, у мінску я ведаю, што СІЗО адно, СІЗО другое і ЧУ збіраюць от аўтазак і вязуць некуды ў суд усіх разам. А хто там з чым хварэе, ну, канешне, ніхто там асабліва не разбіраецца. Гэта трэба спыняць. І так шмат іншых мерапрыемстваў. Ну, пішыце пра гэта, расказвайце людзям, это годна, гэта сучасна будзе. Ну, калі гэта не робіцца, то што расказваць? Пытанне у многіх, у мяне ў тым ліку, адно. Спецыялісты, вось вы як прадстаўнік гэтых самых спецыялістаў, яны не прапаноўваюць такія меры? Ці і баяцца сказаць, баяцца прызнаць, што ў нас сітуацыя дрэнная, каб не абвінілі ў паніцы? Ці яны ўсё ж такі вымушаны гаварыць праўду тым, хто прымае рашэнні? І ўжо адказнасць будзе на тых, хто прымаў рашэнні. Ну, мы все живем в одной краіне. Чаму наша ўлада не чуе спецыялістаў? Мы все живем в одной краіне і добра ведаем, як шмат у нас залежыць ад меркавання аднаго чалавека, які некалі, ну, пра якого можна сказаць, што ну, я не ведаю, каб ён калі-небудзь прызнаў сваю памылку. І калі ён сказаў, што няма і няма падстаў ніякіх для нейкіх дзеянняў, то, на жаль, усе іншыя Вы вымушаны дзейнічаць у гэтым. Я не ведаю, ці кажа Каранік, ці дакладае ён, бо ён, ну, кваліфікаваны доктар, у мяне няма ніякіх сумненняў, але вось як паглядзіш па тэлевізіі, як гэтыя чыноўнікі сівыя такія ўжо і все, ну, сядзяць і ківаюць на наяўную часам, ну, жарты на нейкі такія усевядомыя, то мяне выклікае здзіўленне. А ў дадзеным выпадку гэта вельмі сур'ёзная справа, калі людзі, крый Бог, пачнуць сапраўды паміраць, а ўжо ёсць такія прыклады, ну, то гэта, ведаеце, гэта ж, ну, за нехта павінен будзе адказваць. І ў дадзеным выпадку я бачу, што мае калегі-медыкі, яны бяруць как бы на сябе гэтую адказнасць, бо ну, гэта нават, можна сказаць, пра злачынства, але такое злачыннае бяздзейнічанне у сітуацыі вельмі складанай. Калі сітуацыя сапраўды выйдзе з-пад кантроля, будзе крытычная, барані Божа, канешне, але раптам такое здарыцца. Вось асабіста вы гатовы пайсці працаваць у тыя ж турмы ці ў бальніцы, бо прынц Уільям, будучы кароль Англіі, ўжо паўсюль ёсць гэтая навіна, ён, нягледзячы на небяспеку, збіраецца лятаць у санітарнай авіяцыі, каб дапамагчы медыкам. Вось вы тыя, хто на пенсіі. Ведаеце, што так, дзякую вам за гэта пытанне. Я пра гэта ўжо казаў, і яшчэ раз агучу гэта, што я, ну, наколькі мне вядома, а таксама гэта дзіўна эту інфармацыю не агучвае, мы яго запытвалі, што у вас з кадрамі медыцынскімі. Адказ, што гэта інфармацыя для службовага карыстання, мы не можам вам яе прадставіць. Але па нашых дадзеных у многіх установах пенітэнцыярных, ну, скажу так, крытычная сітуацыя, некаторых медыкаў няма зусім. Вось, і тут я лічу неабходным, каб зараз ужо, можа быць позна праз некалькі дзён, правялі такую, ну, мабілізацыю людзей, якія працавалі, але зараз знаходзяцца, напрыклад, на пенсіі. І я паўтараю сваё, што я гатовы пайсці радавым урачом працаваць у нейкай пенітэнцыярную установу, дапамагаць, калі на тое будзе такая прапанова з боку дзін. Я ўпэўнены, і мяне ёсць водгукі маіх калег, якія працавалі ў свой час, мы разам у розных установах. Яны таксама гатовы далучыцца да гэтай справы, калі будзе такая патрэба. І канешне, такі заклік быў. Зразумела, самі ж вы туды не прыйдзеце, это ж ясна. Дзякуй за размову. У незалежнасці ад таго, дзе мы знаходзімся, у калоніях, турмах ці на волі, у дадзеным выпадку, на жаль, мы ўсе становімся закладнікамі дзеянняў улады. Госцем размовы быў Васіль Завадскі, я Святлана Калінкіна. Будьце здаровы і сустракаемся на Белсаце.